У нас на гаспадарцы ёсць некалькі машын ад кампаніі «Хорш». Таму ў ліпені месяцы нас запрасілі ў паездку на дне поля ў Германію на іх завод. Калі цікава, давайце разам нагадаем пра тое, што новага ў «Хорш». На галоўным уваходзе нас сустрэла скульптура з металу, дзе прарастае зярнятка. Гэта вельмі сімвалічна, так як выпускаемая прадукцыя завода накіравана на тое, каб зрабіць усё магчымае, каб гэтаму зярнятку жылося як мага лепей. Усёй групай вырашылі зрабіць сумеснае фота. «Хорш» – гэта сямейны бізнес, і нас пазнаёмілі з яго гісторыяй. Прама перад галоўным офісам ёсць пляцоўка, дзе можна пазнаёміцца з некаторымі выпускаемымі навінкамі. Розныя культыватары, дэскатары, сеялкі і так далей. Іншыя сеялкі па колькасці розных прыбораў кантролю нагадваюць панэль управлення самалётам. Усю разнастайную тэхніку немагчыма размясціць у адным месцы, таму мы патрацілі аж 2 дні, каб дэтальна пазнаёміцца з усёй лінейкай машын. Адной з навінак была сеялка «Маэстра 12ТХ», якая можа высяваць розныя культуры з рознай шырынёй між радкамі ад 45 да 75 сантыметраў. Змяняць шырыню можна прама з кабіны трактара, а таксама лёгка і хутка складваць яе ў транспартнае становішча. Цікавай была арганізацыя паказу работы машын на мабільнай трыбуне. Вельмі зручна было назіраць, як у полі працуюць розныя машыны, рухаючыся з боку ад іх. Эфектыўна і бяспечна. Кожны сашнік, кожны каток, кожнае калясо ці зуб усё працавала ў рэальным часе у 2 метрах ад нашых вачэй. Прадэманстравалі нам таксама сваю навінку-прататып. Гэта штангавая машына для ўнясення сыпучых мінеральных угнаенняў шырынёй аж 36 метраў. Усе мы добра ведаем, як важна раўнамерна размеркаваць угнаенне па полі. Далёка не кожная машына спраўляецца з гэтай задачай на выдатна. А гэта, дзякуючы новаму падыходу да вырашэння гэтай задачы, справілася. Зацікавілі іх доследы па пасеву пшаніцы і другіх культур з рознай шырынёй між радкамі. У наш час, калі не хапае вільгаці ў глебе, трэба шукаць нейкае выйсце. Яны прапануюць мінімальную апрацоўку глебы, нават ноу-тіл. Пераход на гэту тэхналогію вельмі адказны крок, таму трэба дэтальна азнаёміцца з усімі плюсамі і мінусамі. Усёй гэтай інфармацыяй з намі шчыра дзяліліся і прапаноўвалі сваю падтрымку і суправаджэнне ў нашых пачынаннях. Мы вельмі ўдзячныя. І напрыканцы нас пусцілі пабачыць святая святых. Гэта канвеер «Хорш», дзе нараджаюцца на свет новыя машыны. Як арганізавана работа зборачнага канвеера, складской лагістыкі і гэтак далей. Дарэчы, склад працуе ў аўтаматычным рэжыме, і мы назіралі за гэтым, як заварожаныя. Уся наша група ў зборы. Хай усім шчасціць.